Прывітанне! У эфіры навіны культурнага жыцця устаноў дашкольнай адукацыі горада Мазыра. Сёння мы з вами пазнаёмімся з удзельнікам конкурсу «Я даследчык» Ільёй Ждановічам, выхаванцаў дзіцячага садка нумар 28. Ілья пазнаёміць нас са сваёй даследчай працай. Ілля, добрый дзень! Вітання! Раскажы, чаму ты абраў тэму для даследчай працы, звязаную з сакрэтамі бабулінага куфра? Што цябе ў ім зацікавіла? З чаго пачыналася твая даследчая дзейнасць? Бабулін куфр, што можна ў ім знайсці? Скарбы? Багацця? Ну так заўсёды было ў казках. Калі гаворка шла аб куфры, то абавязкова чароўным куфр маёй бабулі – гэта месца, у якое яна захоўвае ўсё самае каштоўнае. Я прачытала дверцы куфра. І што вы думаеце? Там сапраўды зроблены скарб, якім валодае мая бабуля. Фотаздымкі, выразкі з часопісавых газет, памятныя рэчы, узнагароды. А вось і вытканыя маёй бабуля рушнікі, абрусы і кашуль. А што ж узоры на них? Орнамент. Орнамент? А што такое орнамент? Як ён з'явіўся? Ці мае значэнне ўсе гэтыя ромбы, кветачкі, зорачкі? Столько пытання зарадзілася в маёй галаве. Гэтага і пачалася моя даследчая праца на тэму скарбы бабулінага куфра або асаблівасці беларускага орнаменту. Мы з сям'ёй наведалі бібліятэку імя Пушкіна і краязнаўчы музей горада Мазыра. У словніку Ожгава я даведаўся тлумачэнне слова «орнамент». Орнамент – маляўнічае, графічнае або скульптурнае упрыгожванне ужо геаметрычных, раслінных або жывёл элементаў. Служыць да упрыгожвання будынкаў, адзення, прадметаў побыту. З чаго пачынаецца гісторыя беларускага арнаменту? А якія колеры ў ім прысутнічаюць? Гісторыя беларускага арнамента пачынаецца з сярэдзіны 19 стагоддзя. Традыцыйны набор кветак, які выкарыстоўвалі нашы продкі, чырвоны колер на белым фоне, белы фон – колер чысціні, чырвоны колер – сонца крыві, як сімвал жыцця. З канца 19 стагоддзя до белого і чырвонага дадаўся чорны колер. Падзяліся, калі ласка, з гледачамі, на якія віды дзеліцца арнамент. Па выглядзе элементаў у арнаменце яго дзеляць на геаметрычных, раслінных, анімалістычных. Што яшчэ цікавага ты мог даведацца аб беларускім арнаменце? А вы ведалі, што арнамент – гэта не проста прыгожыя малюнкі. Да кожнага знаку ёсць сваё абазначэнне і свая сутнасць. Сімвал сонца. Старажытныя вераванні абагаўлялі сонца. Сімвал моцнай сям'і. Арнамент часта вышываюць на рушнікі, якія насілі ў царкву да абраза Божай Маці. Сімвал дзіцяці ўжо нярэдка выкарыстоўвалі ў якасці абярэга для маленькіх дзяцей. Сімвал чалавека з дзяржава складаецца з людзей. Першым я паспрабаваў навчацца самастойна вышыць арнамент. Вывучыўшы азбуку беларускага арнамента, я выбраў сімвалы, якія хачу перадаць у сваёй працы. І вось глядзіце, што ж у мяне атрымалася. Ілля, мы бачылі твой відэаролік «Я блогер», які я даследчык, і ён тычыцца знаёмства з беларускай гісторыяй і культурай. На гэтым ты скончыш сваю даследчую дзейнасць? Ці пашукаеш што-небудзь цікавае з гісторыі беларускага народа? Вывучэнне беларускай культуры настолько мяне зацянула, што на этом я спыняцца не буду, а пошукаю новую тему для разважання. Дякую, с вами был Илья Жданович.